Свет. Я Андрей, і я режисер «Галери». Перше питання. Так. Що зараз відбувається тут у інституті театральному? Сёння, 9 траўня, святкуем спектакль «Галера». Святкуємо? Абсолютно. Як рэжысёр, скажы, калі ласка, ці ў табе канкрэтна змяняецца бачанне спектаклю, калі ты вяртаешся да яго праз нейкі перыяд часу? Абсолютно. Да таго ж мы заўсёды граем на новых пляцоўках, таму, канешне, адаптуемся. Што ты, як рэжысёр, хочаш даць сваім спектаклям гледачу? Пытання ці адказы? Ну, ввогуле мы стараемся не даваць адказы, і мастацтва яно не для таго існуе, каб даваць адказы. Яно задае пытанне. Ці ўсё окей, ці такая ментальнасць добровольнага невальніцтва, рабства, яна окей, ці не окей. Хто галоўны ў тэатры? Думаю, мастацтва. Ці ты ведаеш нейкія стэрэатыпы пра рэжысёраў? Мабыць, так. А якія? Якія з іх праўда, самае галоўнае? Без цэнзуры. Без цэнзуры. Не, ну тое, што ебанько, размовы такімі цікавымі выражоўваннямі, да, якія адпавядаюць думкі, але не адпавядаюць рэчаіснасці. Окей. Да. Ёсць стэрэатып тоталітарнага рэжысёра, да. Ёсць стэрэатып рэжысёра, который не ведае, што ён хоча, он заўсёды пошукі там. Ёсць да куча стэрэатыпаў. Я просто не рэжысёр, я не знаю. Я не учился. Цікава. Трошку, да. Дзякую. Пра аўтарытарных рэжысёраў гэта, дарэчы, неправда. Неправда? 3 слова, якімі ты можаш апісаць тэатр. Здесь здание здоровья. Кайф, миссия, праца. Праца, добра. Тады ў такім выпадку, што табе матывуе кожны раз працягваць рабіць нешта, ствараць і так далей? Ты хочаш казаць штосьці, ты хочаш данасіць нейкую думку, задаваць нейкія пытанні. Гэта матывуе тое, што калі я магу, значыць, я павінны. Адказнасць мая перад тым, што ёсць. Да, калі магу задаваць пытанні, чаму я іх не павінен задаваць. Ну і да таго ж, да, што слова праца, ўсё ж такі, як бы то ні было, я не стаўлюся да гэтага як да жыцця, а гэта праца, любімая, але ўсё ж такі праца. Але на любімую працу заўсёды хочацца вяртацца. Супер. А скажы, ласка, калі мы заглыбімся болей у працэс, наколькі на сцэне важен таймінг? Важен. На вельмі вялікі адсотак, у залежнасці ад абставінаў. Канешне, творчыя людзі, яны не таймінговыя. Яны для такой творчай, яны павінны быць свабодныя. Але, калі ты зусім не па таймінгу працуеш, звукарэжысёр включыць не тогда, светарэжысёр націсне не тады. Таму неяк адчуванне часу і прасторы яно павінна быць. Добра, а калі мы будзем размаўляць пра табе як пра актора і разглядзім такую рэч, як мандраж перад выхадам на сцэну, ці ён калісьці знікае, ці не? Гэта такое, ведаеш, цікавае пытанне, таму што для мяне, як для актора, мандраж знік даўным-даўно. Магчыма, на жаль. Гэта не проста так. Мандраж павінен быць, але ён павінен быць такім вельмі
управляемым. А для мяне проста ён знік даўно, таму што я чымці перагарэў, таму і стаў рэжысёрам. О, Тое, што дзе яшчэ. І тут мандраж бывае. а што галоўнае для актора? Досвед ці амбіцыя? Але задаеш пытанне, ну, Да. слухай, Сама ў шоку. Не, ну то і другое. У актора павінна быць амбіцыя. Ён павінен ісці і развівацца, і ну, неяк так лепш і лепш і лепш, але гэта не павінна быць такім татальным з глузду з'еханнем. Не пераходзіць мяжу. Абсалютна. Ну, то бок, здаровае, адэкватнае памкненне напшут. А досвед, без досведа актор таксама не актор. У актора мусіць быць чым больш сітуацый у жыцці, якія даюць яму падставы для яго выбудавання ролі. А калі мы зазірнем трошкі за кулісы, Так. на што больш за ўсё скардзяцца за кулісамі? На каго, магчыма? На памочніка рэжысёра, да? Рубрика сплетні. Я трохі заскачу з гэтага пытання тым, што ў маіх спектаклях няма куліс. Ні ў адным спектаклі актора не выходзяць за кулісы. Хто ці што часцей за ўсё ратуе спектакль, калі трэба, каб ён быў ратаваны? Каманда. Нема тут спасательнага круга. Нема таго, што рэжысёр там крыкнуў і ўсё змянілася. Нема таго, што уключили святло і все, вау. Нет, это команда, это адчуванне адзін аднаго, это акторы, рэжысёр, асістэнты, гук, свет, тэхнікі, все. Вось яны каманда можа ўратаваць. Адзін чалавек не ўратуе ніколі. Окей, і на сам канец яшчэ было пытанне кава ці гарбата? Ну як бы Кава кава, але калі гарбата, то з цукрам ці без? з лімонам. А цяпер бліц. Якое слово часцей за ўсё чуць у тэатры? Алярм. Што гледачы ніколі не павінны рабіць? Спаць. На што тэхнічная каманда скардзіцца часцей за ўсё? Адсутнасць часу. Што цяжэй за ўсё растлумачыць людзям па-за тэатрам? Што такое тэатр? Самая недаацэнёная праца ў тэатры. Пані спрzątająca? Не wiem. Што заўсёды ідзе не па плане падчас спектаклю? Все.